Чарговы закладнік з-за мяжы схоплены КДБ. Марх узмоцніць кантроль за папулярнымі маркетплейсамі, а Дональд Трамп вязе перамовы з Сі Цзіньпінам. Найважнейшыя навіны Беларусі і свету ў аб'ектыве. З вами Вітаў Ціўчык. Вітаю, шаноўнае спадарства, і запрашаю. Прыехаў у Беларусь, каб аднавіць дом свайго бацькі, а ў выніку можа атрымаць 15 гадоў, нібыта за агентурную дзейнасць. У прапагандысцкім фільме на дзяржаўным тэлебачанні КДБ даў справаздачу аб затрыманні літоўскага грамадзяніна, якому ўжо паспелі прызначыць вялізны турэмны тэрмін. Якую мэту ставіць сабе рэжым, высвятляў Зміцер Смак. Дзяржаўны тэлеканал АНТ распавёў пра затрыманне літоўскага грамадзяніна Міраслава Троцкіса. Яго абвінавацілі і нават асудзілі за шпіянаж на карысць Літвы. З гэтай нагоды паказалі цэлы фільм. Машину его. Звяртае ўвагу, што заявы герою кіно супярэчаць адно аднаму. Собирал различного рода информацию в правоохранительной, военной и общественно-политических сферах. Але аўтары сцвярджаюць, што Троцкіс рабіў закладкі з грашыма, і пра яго сустрэчы з нейкімі крыніцамі інфармацыі нічога не кажуць. Сам абвінавачаны увогуле заявіў пра іншыя злачынствы. Если бы я знал бы вообще, что там террористические какие-то акты и так далее, где пострадают люди, я бы никогда бы не ездил в это место. Аднак ні пра тэракты, ні пра нейкіх пацярпелых ад іх у самім фільме нічога няма. Таксама аўтары не тлумачаць, чаму падасланы пад выглядам супрацоўніка спецслужбы ў Літвы кадыбіст размаўляе са сваім літоўскім калегам на расійскай мове. Понимаешь, ладно, ты пострадаешь, что сколько людей из-за тебя пострадает. Я уверен, что никаких задач он институции не получил, потому что это бы было очень непрофессионально. Мне кажется, что белорусские власти просто используют эту ситуацию для дезинформации, пропаганды, шантажа соседней республики Литвы. Потому что, как мы знаем, после 2020 года Литва является центром здесь всех белорусов, которые покинули страну. Улады Літвы і суседніх краін ўжо не раз папярэджвалі сваіх грамадзянаў, што ехаць у Беларусь небяспечна, але так званыя замежныя шпіёны рэгулярна папаўняюць беларускія турмы. Люди, которые думают, ну что, вот навещаю я могилки родных, приезжаю там по бытовым моментам. Уж не суть важно. Тут можно вспомнить просто задержание этого немецкого молодого парня, гражданина Германии, который был осужден смертной казнью и потом стал вишенкой на торте в обмене Российской Федерации, спецслужбиста, киллера там, и коллеги Путина Красикова. Напрыканцы красавіку чарговы абмен адбыўся з польскім бокам. Разам з пачобутам на радзіму вярнуліся польскія грамадзяне, якіх таксама абвінавачвалі ў шпіянажы. Пасля таго абмену беларускі бок заявіў, што вельмі хоча вярнуць сваю шпіёнку з Украіны, дзе тая працавала пад выглядам журналісткі. И мне кажется, что Литва никогда не будет обмениваться с таким человеком, если он будет обвинять литовское государство, что он получил какие-то задачи для шпионажа. Пасля красавіцкага абмену спынілася і нелегальная міграцыя праз беларуска-польскую мяжу. Вось уже трэці дзень памежнікі ў Польшы не фіксуюць спробаў прарыву. Тым часам на балтыйскім накірунку колькасць нелегалаў наадварот павялічылася. Найбольшы націск на латвійскую мяжу. За тыдзень там зафіксавалі амаль 600 штурмаў. Зміцер Смак, Белсат. Сталася вядома пра вызваленне палітвязня Уладзіміра Дударава, паведамляе выданне «Наша Ніва». Да 2019 года ён быў намеснікам кіраўніка Магілёва, а ў 2020-м узначаліў абласны штаб Віктара Баварыкі. Пазней былога пасадоўца асудзілі на 7,5 гадоў зняволення паводле артыкулаў за махлярства і злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Агулам жа рэпрэсіі не спыняюцца. КДБ прызнаў экстрэмісцкімі фармаваннямі яшчэ 3 арганізацыі. Брэнд «Жнівень», што выпускае адзенне з крэатыўнымі слоганамі і нацыянальнай сімволікай для беларусаў у замежжы, ЛВС Language School, онлайн-школу замежных моваў, што базуецца ў Варшаве, а таксама інстаграм-аккаунт Крама Стор, які не абнаўляўся апошнія паўгода. Цяпер у спісе так званых экстрэмісцкіх фармаванняў каля 370 арганізацыяў. Wildberries, Озон і Белпошту прызналі дамінантамі ў сваіх нішах.
Так пастанавіла Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пасля аўдыту онлайнавых маркетплейсаў і сістэмы ўліку паштовых адпраўленняў. У тэорыі гэта значыць узмацнення кантролю. Марк уключае арганізацыі ў дзяржаўны рэестр дамінантаў, калі яны могуць істотна ўплываць на сітуацыю на рынку. То бок дзяржава пачынае больш уважліва сачыць за фармаваннем тарыфаў і цэнаўтварэннем у такіх кампаніях. Цяпер у рэестры каля 900 юрыдычных асобаў. Кампанія Wildberries ужо заявіла, што рашэнне Маргу ніяк не даб'ецца на працы маркетплейсу, маўляў, там і не было завышаных або неабгрунтаваных тарыфаў. Лукашенко дазволіў надалей запампоўваць грошы ў Светлагорскі цэлюлозна-кардонны камбінат. Прадпрыемства, якое не плаціць па даўгах, наведала ўрадавая група на чале з прэм'ерам Александрам Турчыным. Ізноў нацэліліся на фінансавую дысцыпліну і нарошчванне экспарту. Як шмат у краіне такіх вытворчасцяў і ці існуе рынкавы спосаб іхнага аздараўлення? Юлія Цярпук. 6,5 гадоў мінула пасля ўвядзення ў эксплуатацыю Светлагорскага цэлюлозна-кардоннага камбінату. Будавалі яго на кітайскія грошы на фоне пратэстаў экалагічных актывістаў. Чыноўнікі сёння прызналі, вытворчасць дагэтуль аварыйная, нерэнтабельная, але патрэбная. Является эксклюзивным поставщиком целлюлозы для такого крупнейшего второго нашего предприятия в концерне. Это Добружская бумажная фабрика «Герой труда». А помимо этого еще поставляет 9 предприятиям нашей страны. Комбинат на дзяржсродкі будуе новый цех вытворчасці крафтавай паперы для мяхоў пад муку, цукар, камбікорм, цэмент, сухія будаўнічыя сумесі. 80% прадукцыі хочуць экспартаваць. Пры ўсёй унікальнасці Светлагорскі ЦКК не ў стане аддаваць даўгі. Перад паездкай на завод прэм'ер-міністр прапанаваў падтрымаць прадпрыемства, што не спадабалася Лукашенку. За счет этого налога, который должно платить предприятие, они будут погашать свои обязательства. Пакет дапамогі насамрэч значна шырэйшы. Завод будавалі на крэдыт у $650 мільёнаў ад Эксімбанку Китая пад дзяржаўныя гарантыі ўраду. У красавіку Беларусь выкупіла ўсе акцыі, значыць, перапісала на сябе ягоныя пазыкі і значыць, што інвестор адмовіўся ад комбината. Насколько эффективно работает компания, насколько может она производить эту целлюлозу, потому что тут вопрос еще в сырье возникает, почему тоже были проблемы частично на Светлогорском ЦКК. Если сырье, хорошее оборудование, но сырье не подходит, соответственно, тоже будут проблемы. Да? Производство целлюлозы – это такой, такой четко настраиваемый процесс. Паводле Настасі Лузгіной, у дзяржаўным сектары пасля дарагой мадэрнізацыі экспорт часта не расце праз канфлікт імпартнага абсталявання з мясцовай сыравінай. Сярод прыкладаў такой тэхналагічнай неадпаведнасці поўсць на камволі, беларускі лён, цэментныя і дрэваапрацоўчыя прадпрыемствы. Замест зарабляць яны чакаюць чарговага падтрымання любым спосабам. Дополнительно какие-то льготы по выплате налогов, допустим, да, либо же реструктуризация задолженности перед банками на более длительные сроки, более привлекательные ставки по сравнению с рыночными. Пры гэтым, як і ў выпадку Салігорскага ЦКК, дзяржава ўсё часцей выкарыстоўвае схаваную падтрымку. Пытанне, ад каго хавае? Ад насельніцтва ці кіраўніка гэтай эканамічнай мадэлі? Юлія Цяльпук, Белсат. Некалькі новых аўтобусных маршрутаў запусцілі паміж Беларуссю і Польшчаю. Гэтак з Гарадзеншчыны цяпер можна дабрацца да польскіх гарадоў не толькі ўласна з Горадні, але таксама і са Слоніму і з Ваўкавыску. Квіткі на аўтобусы і маршруткі з гэтых гарадоў з'явіліся ў шэрагу онлайн-сервісаў. Гэтак даехаць да Беластоку будзе каштаваць ад 90 рублёў, да Варшавы ад 105 рублёў, да Лодзі ад 150 рублёў, да Познані ад 170 рублёў. На некаторыя рэйсы можна набываць квіткі ўжо на сёння. Ужо з 1 чэрвеня і аўздараўленчыя летнікі па ўсёй краіне. Чакаецца, што арганізаваным адпачынкам будуць ахопленыя каля 400 000 беларускіх дзяцей. На гэтыя мэты з рэспубліканскага бюджэту вылучаныя 84 мільёны рублёў. Аднак, колькі адпачынак дзяцей у летніках будзе каштаваць бацькам, тут меркаванні ў грамадзянаў і чыноўнікаў істотна разыходзяцца. Чаму, ведае Валера Руселік.
Чым бліжэй да лета, тым гарачэйшая тэма дзіцячага аздараўляльнага адпачынку. Беларусы масава скардзяцца ў соцсетках на тое, што дзіцячыя летнікі ім папросту не па кішэні. У які момант змены з 21 дня сталі па 7 дзён, а цэны роўныя паездцы ў Дубай ці Таіланд. Ёсць прапановы па 190 рублёў за сотні. Гарызонт. Змена 15 дзён. Каля 900 рублёў з датацыяй 285 рублёў. У студзені схапілі апошнюю пуцёўку. Усё, што я маніторыла, змены 10 дзён і цана 2000 рублёў. Калі б вакацыі былі 10 дзён, то сумнеўна, але ок. А так аддаць 2000 белак за 10 дзён і што потым рабіць яшчэ 80 дзён з імі. Улады ж супакойваюць, маўляў, змены скарачаюць, каб ахапіць больш дзяцей, а за пуцёўку бацькам давядзецца заплаціць нашмат менш. Если в прошлом году путевка в стационарный лагерь стоила, средняя стоимость путевки составляла 735 рублей, то в этом году будет составлять около 760 рублей. 302 рубля уже по умолчанию удешевляется за счет средств республиканского бюджета, то есть путем, так сказать, несложной арифметики мы понимаем, что в среднем более 458 рублей родитель не заплатит. Но, опять же, активно участвуют в дополнительном удешевлении стоимости этих путевок профсоюзы, наниматели, другие заинтересованные. Но в любом случае за удешевленную путевку родитель должен заплатить не менее 10%. Причем от полной стоимости, без удешевления. То есть, если мы говорим о 760 рублях, это будет 76 рублей за эту путевку. И обуранные бацькі, и чыноўнік называют реальные лічбы, тлумачыць арганізатарка міжнароднага беларускамоўнага летніка «Злёткі» Оксана Акуневич. Просто яны гавораць пра розныя летнікі, камерцыйныя, дзе трэба плаціць за ўсё, і дзяржаўныя, дзе на большай частцы выдаткаў можна ашчадзіць. Калі мы бярем любы камерцыйны летнік, ён складаецца, стандартныя траты, гэта аренда памяшкання, ці месца, дзе праводзім летнік, гэта заробак, харчаванне. І на вось гэтыя выдаткі стандартна у дзяржаўных летніках альбо не ідуць гэтыя выдаткі, альбо ёсць сваё памяшканне, натуральна, што не трэба на аренду. Агулам у Беларусі на аздараўленчы адпачынак сёлета чакаюць дзяцей каля 5500 аб'ектаў, з іх 4500 з дзённым знаходжаннем і каля 1000 з кругладзённым. Да таго ж, з 1 чэрвеня адчыняць свае дзверы і 148 стацыянарных загарадных летнікаў. Валер Руселік, Белсат. Цягам дня Расія запусціла па ўкраіне больш за 800 баявых дронаў. Паводле прэзідэнта ўкраіны Владзіміра Зеленскага, гэта была адна з самых працяглых масаваных атак. Асноўны ўдар прыпаў на заходнія вобласці. Праз гэта суседняя Польшча падымала ў паветра знішчальнікі і верталёты. Адзін з беспілотнікаў заляцеў на тэрыторыю Малдовы, заявіла Міністэрства абароны гэтай дзяржавы. Пад расійскімі абстрэламі апынуліся Ровенская, Валынская, Львоўская, Чаркасская, Адэская, Херсонская і яшчэ некалькі вобласцяў Украіны. Улады пацвердзілі гібель 6 чалавек. Паводле папярэдніх дадзеных, колькасць пацярпелых ад сённяшніх атак па ўсёй краіне ўжо дасягнула 38. 20 з іх у Херсоне, сама меней 4 асобы ў цяжкім стане. У месцах падзення беспілотнікаў пашкоджаныя жылыя дамы, аўты і цывільная інфраструктура. Праз 9 гадоў пасля апошняга візіту амерыканскага лідара ў Паднябесную борт нумар 1 ЗША зноў у аэрапорце Пекіна. Дональд Трамп наведвае Кітай. Каб прыняць амерыканскую дэлегацыю ў поўным складзе, кітайскія камуністы нават змянілі транслітарацыю прозвішча дзяржсакратара ЗША Марка Руб'ё. Палітык афіцыйна знаходзіцца пад кітайскімі санкцыямі. Якія пытанні цікавяць Вашынгтона, якія Пекін, раскажа Руслан Ігнатовіч. Галоўная адметнасць гэтага візіту – склад амерыканскай дэлегацыі. Разам з прэзідэнтам ЗША на борце Air Force One тытаны Крэмневай даліны Ілон Маск і кіраўнік NVIDIA Джэнсэн Хуан. Пасля няўдалых спробаў стрымаць тэхналагічнае развіццё КНР Вашынгтон змяняе тактыку. Выглядае, што ў Белым доме цяпер хочуць вялікіх пагадненняў. Кітайскі рынок велізарны і вельмі дынамічны. На ім працуе мноства распрацоўнікаў, якія ствараюць тэхналогіі штучнага інтэлекту, якія экспартуюцца з Кітаю па ўсім свеце. Таму, калі амерыканскія тэхналогіі здольныя запускаць і падтрымліваць гэтыя мадэлі, гэта добра і для Злучаных Штатаў, і для ўсяго свету.
Аднак гандлёвая вайна мінулага года показала, што ў Пекіна ў рукаве ёсць козыры, у тым ліку кантроль на рэдказямельнымі металамі, большая частка якіх залягае якраз у КНР і лідарства ў робататэхніцы. Аднак за шырму бізнес-інтарэсаў хаваюцца вострыя геапалітычныя пытанні. Галоўнае з іх – вайна з Іранам і блакада Хурмузскай пратокі. Кітай, які моцна залежыць ад паставак нафты з Персідскай затокі, нясе страты, але не спяшаецца дапамагаць Вашынгтону. Трамп жа заяўляе, што справіцца сам. Ну, я думаю, па-першае, у нас будзе доўгая размова пра Іран. Шчыра кажучы, ён паводзіў сябе адносна добра. Паглядзіце на блакаду, ніякіх праблем. Яны здабываюць большую частку нафты ў гэтым рэгіёне. У нас таксама не было праблем. І ён мой сябар, мы добра ладзім. І я думаю, вы ўбачыце, што адбудуцца добрыя рэчы. Гэта будзе вельмі захапляльная паездка. Адбудзецца шмат добрага. Аднак эксперты Брукінскага інстытуту папярэджваюць, што без канструктыўнай пазіцыі Пекіна стабілізаваць рынок энергетыкі не атрымаецца. Цана на нафту ўжо дасягнула $99 за барэль, і гэта сур'ёзны выклік для амерыканскай эканомікі. На геапалітычнай шахматнай дошцы і ўкраінскі кейс. Трамп аптымістычна заяўляе, што канец вайны ва ўкраіне, цытата, вельмі блізка, і хоча абмеркаваць ролю Кітаю ў мірным пагадненні. Але Вашынгтон трывожыць, што Масква стала найбуйнейшым пастаўшчыком нафты ў Кітай, дапамагаючы Крамлю абыходзіць санкцыі. Верагодна, Трамп будзе пераконваць Сі купляць амерыканскі звадкаваны газ, каб выцесніць расійскія энерганосьбіты. Унікальнасць моманту падкрэслівае і прысутнасць дзяржсакратара Марка Руб'ё. Каб ягоны візіт у Пекін стаў магчымым, Кітай пайшоў на лінгвістычную хітрасць, змяніў іерогліф у транслітарацыі імя Руб'ё, каб фармальна абысці ўласныя санкцыі супраць амерыканскага чыноўніка. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Ад тэмы глобальных геапалітычных спаборніцтваў пераходзім да спартовых першынстваў. Беларускія тэквандысты яскрава выступаюць на чэмпіянаце Еўропы ў Мюнхене. У другі дзень нашая зборная заваявала адразу 2 залатыя медалі. Чэмпіёнамі сталі Георгій Гурцыеў і Роман Туравінаў. Пра поспехі ў тэквандо і не толькі у нашым спартовым аглядзе. Георгій Гурцыеў перамог у вагавой катэгорыі да 58 кілаграмаў, упэўнена прайшоўшы супернікаў з Партугаліі, Харватыі, Турцыі ды Італіі. Роман Туравінаў стаў найлепшым у вазе да 80 кілаграмаў. У фінальным двубоі беларус быў мацнейшы за ўкраінца Кірыла Гурнова. Нагадаем, у першы дзень турніру бронзавы медаль для беларускай каманды заваяваў Артём Плоніс у катэгорыі больш за 87 кілаграмаў. Пасля рэкамендацыі міжнароднага алімпійскага камітэту шэраг сусветных федэрацыяў пачалі змякчаць санкцыі ў дачыненні беларускіх спартоўцаў. Услед за пяціборцамі зняла санкцыі з Беларусі сусветная арганізацыя боксу. Выканаўчы камітэт дазволіў беларускім баксёрам выступаць пад дзяржаўным сцягам і гімнам краіны. Пры гэтым абмежаванні для расійскіх баксёраў пакуль захоўваюцца. Міжнародная федэрацыя валейболу таксама дазволіла нацыянальным зборным Беларусі ўдзельнічаць у турнірах пад сваёй эгідай. Да планетарных стартаў вяртаюцца як класічныя валейбольныя каманды, так і зборныя па пляжным валейболе ўсіх узростаў. Цяпер у беларускай федэрацыі чакаюць аналагічныя пастановы ўжо ад Еўрапейскай канфедэрацыі валейболу. Тым часам не ўсе федэрацыі гатовы адмяняць санкцыі, а зборныя ўдзельнічаць у матчах з беларусамі. Латвійская федэрацыя футболу абвясціла, што юніёрская зборная краіны не будзе гуляць супраць Беларусі ў адборы на чэмпіянат Еўропы. Матч камандаў быў запланаваны на 15 траўня ў Сан-Марына. Прэзідэнт Латвійскай федэрацыі Вадзім Ляшенка заявіў, што пазіцыя арганізацыі застаецца нязменнай, а пра сваю пастанову латышскі бок ужо паведаміў УЕФА. У выніку Латвія атрымае тэхнічную паразу 0-3. Менская хакейная «Дынамо» захавала аднаго з галоўных герояў сезону. Амерыканскі форвард Алекс Лімош працягнуў кантракт з зубрамі адразу на 3 гады. Паводле інфармацыі хакейных інсайдераў, ён стане самым высокааплатным гульцом у гісторыі клубу. Паведамляецца, што заробак нападніка перавысіць $1 мільён за сезон, а пры траплянні ў тройку найлепшых форвардаў КХЛ прадугледжаны дадатковы бонус у выглядзе $400 000. У мінулым чэмпіянаце КХЛ Лімош увайшоў у тройку самых выніковых гульцоў усёй лігі. Владзіслаў Корсак, Павел Алейнікаў, Белсат.
На гэтым падводзім вынікі аб'ектыву, каб перадаць эстафету студыі Белсат, у якой мы не толькі пакажам навіны, але і абмяркуем іх з экспертамі. А план падрыхтаваў Алей Залеўскі. Так, вітаю, гаспадарства. Менск шукае выйсце з ізаляцыі, кантакты з Еўропай. Чарговая стаўка на Кітай і адначасова абвастрэнне з Літвой. Навошта рэжыму фільмы пра літоўскіх шпіёнаў і іх гісторыі з паветранымі шарамі. І сёння толькі ў нас эксклюзіўнае інтэрв'ю Глафіры Жук з генсекам Рады Еўропы Аленам Берсе. Пра тое, навошта ў Вільні адкрываюць інфармацыйны пункт для беларусаў, чаму беларускі кейс у Еўропе разглядаюць асобна ад расейскага і ці вераць у Страсбуры, што Беларусь калісьці стане часткай еўрапейскай прасторы. Гэтая тэма, а таксама апошнія апдейты па выбарам у каардынацыйную раду ўжо неўзабаве ў студыі Белсат. Як бачыць, гаспадарства, шмат пытанняў, шмат тэмаў, таму заставайцеся, я думаю, будзе цікава. Вітаем, шаноўнае гаспадарства. Як ужо казаў мой калега Алей Залеўскі, апошняй тэмай сённяшняй студыі будзе сітуацыя вакол выбараў у каардынацыйную раду. З гэтай нагоды ў нашай YouTube-трансляцыі мы вас пытаемся, ці лічыце вы ўвогуле выбары ў каардынацыйную раду важнымі. Два варыянты адказаў: так ці не. Галасуйце. Цікава, як думаюць нашы гледачы. Так, ну а мы пакуль пойдзем праз вялікую палітыку, так, у справы нашыя, тут унутраныя дэмакратычных сілаў. Беларускія шары зноў паралізавалі працу віленскага аэрапорту, а дзяржаўнае тэлебачанне тым часам паказала фільм пра агентурную сетку літоўскіх спецслужбаў у Беларусі. Супадзенне. На гэтым фоне Менск усё больш жорстка атакуе Вільню, хоць Літва выглядае магчымай пляцоўкай для магчымых перамоваў Беларусі з еўрапейскім звязам. Чаму рэжым адначасова эскалюе і шукае дыялогу? Разбяромся неўзабаве з аналітыкам Александрам Класкоўскім. А пакуль фактура. Пакуль Варшава пасля вызвалення пачобыта асцярожна аднаўляе кантакты з Менскам, літоўскі кірунак усё больш канфліктны. Беларусь абвясціла пра сетку літоўскіх агентаў, працягвае гісторыю з кантрабанднымі шарамі, а прапаганда фактычна робіць з Літвы новага галоўнага ворага краіны. Але паралельна сігналы пра магчымыя кантакты. У Вільні ўжо дапускалі дыялог з Менскам пры выкананні шэрагу умоваў, а цяпер у беларускім МЗС прымаюць нават нямецкіх журналістаў і адкрыта кажуць пра жаданне нармалізацыі адносінаў з Еўропай. І яшчэ адзін важны сігнал – гэта Кітай. Менск падпісаў новую, а дакладней абноўленую дырэктыву пра супрацу з Пекінам, у тым ліку ў сферах гістарычнай памяці і палітыкі. Гэта ўжо не толькі эканоміка. Дзе Менск насамрэч шукае выйсце з ізаляцыі? У Еўропе ці ў нейкім хаўрусе з Кітаем? Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» з намі на відэасувязі. Вітаем вас, спадар Александр. Добрый вечар. Так, Менск адначасова заяўляе пра жаданне дыялогу з Літвой, з суседзямі, з Польшчай, з Літвой у тым ліку, але пры гэтым працягваецца гэта вось эскалацыя, шары, фільм па НТ апошні, кейс ЕГУ, мы яго тут не прыгадвалі, так, экстрэмісцкай арганізацыі быў прызнаны. Гэта вось такі хаос у беларускай знешняй палітыцы ці тактыка набору аргументаў для будучага гандлю, спадар Александр? Калі коротко, то я думаю другое. Глядзіце, ну пра эскалацыю я б усё ж такі не казаў. Сапраўды, па-ранейшаму мігранты нелегальныя спрабуюць патрапіць на тэрыторыю еўразвязу праз літоўскую мяжу, але калі паглядзець статыстыку, то сёлета іх меней, чым было летась за адпаведны перыяд. Шары таксама залятаюць іншым разам, і сапраўды, вось у вас прагучала, была паралізавана работа Віленскага аэрапорта. Я б тут таксама не згушчаў фарбы, таму што на гадзіну была перапынена праца, гэта толькі датычылася 2 рэйсаў, там адзін на Капенгаген, здаецца, перанакіравалі, другі яшчэ некуды. Ну, ўсё адно, гэта кепска, канешне, але пра
эскалацыю я б тут не казаў. Вось што тычыцца ЕГУ, тут сапраўды гэта такі выклік для літоўскіх уладаў, яны хваравіта зрэагавалі. І тут пікантнасць сітуацыі ў тым, што летась адпаведнае пытанне ў Вярхоўным судзе Беларусі ініцыяваў тагачасны генеральны пракурор швед. А сёлета ён фактычна ўжо як старшыня Вярхоўнага суда даў адмашку на такое вось рашэнне. Я не ведаю, ці швед кансультаваўся з Лукашэнкам на гэты конт, але калі і не, то ён, як дасведчаны чыноўнік, напэўна, зразумеў, ён адчувае, так бы мовіць, флюіды шэфа і бачыць, што Лукашенко пакуль што не хоча нейкія рэверансы рабіць перад літоўцамі. То бок эскалацыі няма, але і няма выканання вось гэтых умоваў, якія 1 красавіка агучыў літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа, каб 4 тыдні не было шароў, не было нелегалаў, каб усе фуры літоўскія вярнуліся. Спадар Александр, а што гэта значыць, на вашу думку? Вось на вашу думку, што гэта значыць, што Менск за гэтыя 4 тыдні не даў гэтага яснага сігнала? Лукашенко не хоча паказацца слабым. Маўляў, зараз я разганюся выконваць там патрабаванні нейкіх літоўцаў, нейкага Наўседы. Для іх гэта нейкія, для яго гэта нейкія дробныя фігуры. Ён жа цяпер з Трампам сябруе, вось чакаецца чарговы візіт Джона Коула. Магчыма, нейкія ёсць дамоўленасці закулісныя з Коулам, са спецпрадстаўніком Дональда Трампа ў Лукашэнкі. Ну, яны ж неаднойчы, як Коул расказваў, і гарэлку пілі, ён, магчыма, яму нейкія там пігулкі для пахудзення раіў. Якія працуюць, гледзячы па відэа. Так, працуюць, трэба аддаць належнае, гэта сапраўды. Так што, можа, у Лукашэнкі надзея на тое, што Коул націсне на літоўцаў. Мінулы раз, калі ў сакавіку ён прыязджаў у Мінск, перад гэтым у Вільні ён меў сустрэчу з прадстаўнікамі літоўскіх уладаў і намякаў, што някепска было падумаць і пра тое, каб Калій пайшоў зноў праз літоўскую Клайпеду. Так што гэта адзін момант, а другі момант, так, гэта знаёмы почерк, вось вы згадалі пра гэты прапагандысцкі фільм. Сапраўды так было ў свой час, вось калі нядаўна пачобута абмянялі, там такі шпіёнскі раман, так бы мовіць, класічны шпіёнскі сюжэт. Ну там ще быў Гжэгош, манах. Так. Гжэгош Гавал. Так. І вось глядзіце, летась, як толькі гэта манаха схапілі, адразу ж паказалі сюжэт па беларускай тэлевізіі, таму што, як цяпер мы ведаем, яшчэ ўвосень першапачаткова хацелі абмяняць пачобута, вось і відаць гэтага Гаўла там у пакеце, але тады ўсё сарвалася. Дык вось і цяпер невыпадкова з'явіўся гэты фільм. Тут якраз іншая гісторыя. Гэта чалавека арыштавалі 2 гады таму, у 24-м годзе, і яго ўжо паспелі асудзіць на 15 гадоў, і толькі цяпер паказалі гэты фільм. Гэта значыць, што наспеў момант, відаць, калі Мінск сапраўды павышае стаўкі і паказвае, так бы мовіць, што вось наш тавар, давайте таргавацца. Спадар Александр, але агулам, вось калі браць сітуацыю апошніх месяцаў, калі хтосьці хацеў бы дашукацца нейкай такой прымірэнчай у двукосцях рыторыкі ад літоўскіх кіраўнікоў у дачыненні да рэжыму ў Менску, то можна было знайсці пэўныя заявы і пэўныя фразы, што вось мы там ёсць умовы, але мы гатовы там да нейкага там дыялогу і так далей. Аднак рэжым сам не дае, скажем так, нейкіх падставаў, каб гэты дыялог там распачаўся. То бок, атрымоўваецца, Лукашэнку хтосьці працягвае руку на захадзе пасля ўсяго, што ён зрабіў, а ён у чарговы раз па гэтай руцэ б'е. Ну, бачыце, сапраўды і Лукашенко, і Рыжанкоў, міністр замежных спраў, апошнім часам неаднойчы гэту дэкларавалі сваю нібыта гатоўнасць да дыялогу з Польшай, з Літвой, з еўразвязам увогуле, але прынцып беларускіх уладаў, калі выкарыстоўваць гогалеўскі выраз, гэта «полюбіце нас чорненькімі», так бы мовіць, з нашымі ўсімі грахамі, мяняць сваю сістэму, рабіць нейкія рэверансы, паказваць слабасць, так гэта разумее Лукашенко. Гэта не ягоны стыль, не ягонае амплуа. І ўсё ж такі у мяне вось ёсць такое
пачуццё інтуіцыйнае, што напэўна у выпадку, калі мы пра Літву кажам, усё ж такі у яго пэўная надзея, што праціснуць амерыканцы, калі яны зацікаўлены ў экспарце калію. І яшчэ ёсць адзін момант, вось якраз днямі стала вядома пра тое, што Трамп хоча вывесці з Нямецчыны, з якой ён цяпер абвастрыў дачыненні 5000 вайскоўцаў. І літоўскі міністр абароны тут жа заявіў, што вось мы 1000 як мінімум можам прыняць у сябе. Вось гэта такі момант, ён вельмі важны для Літвы, таму што там баяцца ўварвання, у тым ліку магчыма з беларускай тэрыторыі, і для іх лішнія 1000 амерыканскіх вайскоўцаў гэта такая своеасаблівая ахоўная грамата, гарантыя. Магчыма, і гэта недзе за кулісамі можа быць часткай вось гэтай камбінацыі, у якой удзельнічаюць Мінск, Вашынгтон і Вільня. Так, мы так шмат размаўляем пра Літву, таму што гэтая краіна можа стацца ключавой, так, у магчымых гэтым замірэнню, здзелцы ці пацяпленню адносінаў, так, выхада з ізаляцыі Беларусі датычна захаду, датычна еўразвязу, так, але ёсць яшчэ і Польшча, так, ёсць в цэлым еўразвяз, і вы ўжо сказалі пра тое, што Лукашенко мяняць сваю сістэму не думае, так, у межах вось гэтага дыалогу, але, магчыма, зможа змяніць унутраную палітыку, бо Анджей Пачобут, вызвалены, так, вось па этой польскай здзелцы, нядаўна беларускі журналіст заявіў, што у наступны раунд, вот якраз прыезду колаў у Беларусь можа быць прысвечаны абмеркаванню адмены рэпрэсій у Беларусі ці паслаблення рэпрэсій у Беларусі, прынамсі змены вось у гэтай унутранай палітыцы. На што Менск, на вашу думку, в прынцыпе гатовы пайсці у межах вось гэтай нармалізацыі? Так, гэта новае вызваленне, менш рэпрэсій, нейкія гарантыі, магчыма, для меншасцяў, вось як у выпадку з польскай меншасцю. Давайте паспрабуем раскласці па палічках. Па-першае, канешне, рэжым рэпрэсіўным не перастане быць. Гэта зразумела. Пасля 2020 года гэта ўжо такі модус вівендзі, так бы мовіць, спосаб існавання гэтага рэжыму. Іншая рэч, што тут Лукашенко, паколькі ён зацікаўлены ў гэтай вялікай угодзе, так званай, з Дональдам Трампам, можа пайсці на пэўныя саступкі, на пэўнае паслаблення гэтых рэпрэсій ці прыхоўванне іх. Мы бачым элементы гэтага і цяпер, там закрытыя суды, напрыклад, і гэтак далей. Няма гэтых так званых пакаянных відэо ўжо даволі даўно. То бок, каб гэта не так было прыкметна грамадскасці. І потым, ведаеце, калі, напрыклад, пачнуць болей даваць там адміністрацыйных нейкіх тэрмінаў, калі болей штрафаў замест турмы будуць даваць, то гэтага ў сённяшніх умовах, напэўна, будзе дастаткова, каб трымаць грамадства ў страху. Таму пэўная вось не лібералізацыя, канешне, але аслабленне рэпрэсій, яно цалкам дапушчальнае, я думаю, цалкам магчымае. Вось, але, канешне, нейкіх такіх сістэмных зменаў пры Лукашэнку ўжо не будзе, гэта безумоўна. Анджей Пачобут ужо ў некалькіх інтэрв'ю польскім медыям заяўляў пра свой намер вярнуцца ў Беларусь. Паводле Анджея, калі ён застанецца ў Польшчы, гэта можа аслабіць польскую меншасць у нашай краіне, ў Беларусі. І вось сёння таксама задавалі польскія журналісты яму пытанне, а што рэжым зробіць, калі вы будзеце збірацца на радзіму ў Беларусь? На вашу думку, спадар Александр, што тут могуць зрабіць лукашэнкаўцы ў такой сітуацыі? Гэта такі тэст для рэжыму, таму што прасцей за ўсё не пусціць Пачобута, таму што гэта такая моцная фігура, тым болей ён апрыёры дэкларуе, што ён мае намер займацца грамадскай дзейнасцю, падтрымліваць дзейнасць Саюза палякаў, які дыскрымінуецца ў Беларусі. Таму тут я хочу нагадаць, што была падобная гісторыя ў 2020 годзе, калі мітрапаліта Кандрушевіча не пускалі ў Беларусь, таму што ён выступіў супраць гэтага гвалту сілавікоў, і яго проста пры вяртанні з Польшчы не пусцілі ў Беларусь. Гэта гісторыя некалькі месяцаў цягнулася. Лукашенко яе каментаваў, казаў, што, маўляў, Кандрушевіч ездзіў у Варшаву па нейкія дэструктыўныя там інструкцыі, як разбураць наш грамадскі лад. Толькі пасля ўмяшання Ватыкана упусцілі яго. І тое потым адбылася замена кіраўніка беларускіх каталікоў на іншую
фігуру. Так што такі вось цяжкі быў тады кампраміс. Таму можа быць і такі варыянт, але гэта будзе скандал. І тут я б адзначыў вось які момант. Пару дзён таму Дональд Трамп у сваім допісе ў сваёй сацыяльнай сетцы канкрэтна згадаў персанальна пачобута вось гэтае вызваленне. Ну, ён, канешне, казырнуў тым, што гэта найперш ягоная заслуга, гэта ўжо Трамп, такі ў яго характар, але я думаю, што паколькі зноў жа падкрэслю, для Лукашэнкі сёння гэты амерыканскі трэк вельмі важны, то такая згадка ў трампавым допісе пра пачобута, гэта для яго можа быць таксама пэўнай ахоўнай граматай. Таму можа і не рызыкнуць яго ці даваць адварот-паварот, ці зноў арыштоўваць, калі ён пачне нейкую грамадскую актыўнасць. Але гэта будзе выключэнне з правіл, гэта таксама вось як сваёй жалезнай волей Мікола Статкевіч. Менавіта. Так бы мовіць, асаблівых нейкіх выключэнняў, так бы мовіць, дабіўся. Спадар Александр, я хацеў бы вот закрыць ужо гэтую тэму, бо перад намі яшчэ Кітай, закрыць гэтую тэму магчымага пацяплення так адносінаў з Еўропай. Ці правільна я вас разумею, бо вы кажаце вот пра кола, так што все праз кола хоча Александр Лукашенко націснуць на Літву, так там магчыма на Польшу, вось ужо з Польшай атрымаўся так ж гэты дыялог. Ну і мы бачым, што сёння там МЗС запрашае нямецкіх журналістаў у Менск, так і інтэрв'ю нават прадстаўніка МЗС для Берлінер Цайтунг было зроблена, то бок нават ужо прабіваюць акно і на нямецкую аўдыторыю, туды далей глыбей з найважнейшых краін у Еўразвяз. Вось, ці правільна я вас разумею, што праз кола фактычна праз умовы, якія выстаўляе кол Дональд Трамп для вось гэтых зняцця санкцый і ацяплення адносінаў, ён таксама хоча Лукашенка і ацяпліць адносіны з Еўразвязам, тому што Еўразвяз выстаўляе вельмі жорсткія патрабаванні да гэтага дыялога, так там змяняць палітыку і гэтак далей. Я правильно разумею, што все-таки праз Трампа хоча таксама і ацяпліць адносіны з Еўразвязам, то бок вось выступаць на іх аўдыторыі, так, але вось ужо як здзелка канкрэтная будзе, то это разам ужо з заходнімі так краінамі зрабіць. Ну, тут, магчыма, на нейкім этапе у Лукашэнкі былі такія разлікі, але я думаю, што у Мінску ж таксама ўсё ж такі арыентуюцца, так бы мовіць, на мясцовасці і бачаць, што Трамп не надта можа ўплываць на Еўропу, наадварот, цяпер Еўропа свой нораў, свой характар паказвае, і тая ж Нямецчына, Мерц, нібыта такі вось ён палітык вельмі асцярожны, але ён нават дыскутуе з Трампам. Таму на сённяшні дзень, напэўна, тут хутчэй у Лукашэнкі спадзеў на тое, што вось з Польшчай трошкі нібыта нейкае святло ў канцы тунэля з'явілася. Можа, пасля падвышэння ставак пачнуцца перамовы з Літвой, а гэтыя вось суседнія усходнія краіны, якія на ўсходнім фланзе Еўразвязу і НАТО, яны у значнай ступені на іх меркаванне арыентуецца Брусэль. І калі дасюль вось у Варшавы і ў Вільні найболей жорсткая была лінія датычна Беларусі, то цяпер ужо, напэўна, у Польшчы трошкі мяняюцца настроі. Я нагадаю, што міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі дапусціў магчымасць перазагрузкі. Можа, і ў Літве будзе такі зрух, а яны, адпаведна, могуць і на Брусэль тады неяк, ну, не паўплываць, не націснуць, канешне. Але галоўнае, вось адной фразай я падкрэслю, што пакуль ідзе вайна ва ўкраіне, то істотнай змены еўрапейскага падыходу да Беларусі, я думаю, што чакаць не выпадае. Так, ну і як вынікае, так, чакае нас яшчэ асобная гісторыя з аднаўленнем таго дыялогу з Еўразвязам. Так. Дзякуй Богу, што хоць з колам нейкая, так, ЗША, нейкая эфектыўнасць гэтых працэсаў ёсць. Дзякуй вялікі вам за размову. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік выдання «Позірка», быў з намі на відэасувязі, і мы абмяркоўвалі апошнія актыўнасці паміж афіцыйнай Вільняй і Менскам у дачыненні паміж гэтымі краінамі. Гаспадарства, цяпер даведаемся пра жыццё рэгіёнаў з нашай сталай рубрыкі, якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыа. Першая навіна са Слоніма. Там жыхары звярнуліся да райвыканкаму з просьбай адкрыць адну кругладзённую аптэку. Людзі адзначылі, што такія аб'екты жыццёва неабходны. Чыноўнікі нечакана размясцілі адказ на просьбу ў Facebook. У публікацыі на старонцы райвыканкаму яны нагадалі, што ў Слоніме ёсць 3 аптэкі з рэжымам працы да 22 гадзіны.
Чыноўнікі прааналізавалі наведвальнасць двух з гэтых аб'ектаў за гадзіну да закрыцця. Яны ўстанавілі, што з 21 да 21:30 аптэку ў сярэднім наведваюць ад 4 да 8 чалавек, а ў наступныя паўгадзіны ўсяго 2-3 чалавекі альбо ўвогуле 0. Таму яны зрабілі выснову, што познім вечарам у аптэк нізкая запатрабаванасць. Пры арганізацыі працы ў кругладзённым рэжыме з'явяцца значныя страты, а паказнікі фінансава-гаспадарчай дзейнасці аптэк будуць негатыўныя. Да таго ж у раёне бракуе фармацэўтычных кадраў. Затое чыноўнікі паабяцалі адкрыць у Сонеме інтэрнэт-аптэку з магчымасцю дастаўкі або самавывазу лекавых прэпаратаў і іншых тавараў аптэчнага асартыменту. Тым часам на Берасцейшчыне у Кобрыне знікаюць павільёны з якаснымі рэчамі ў мясцовым гандлёвым цэнтры «Крок». Чарговы такі аб'ект абвясціў татальны распродаж з прычыны закрыцця. Для многіх гараджанаў гэта сталася апошняй кропляй. Аднак абрынчанка на відэа ў соцсетках заявіла, што сабраць дзяцей у школу або купіць прыстойную сукенку на выхад у родным горадзе стала місіяй невыканальнай. Маўляў, акрамя секонд-хендаў і танных пунктаў у Кобрыне хутка апранацца не будзе дзе. Сітуацыя ў Кобрыне люстра працэсаў, што адбываецца па ўсёй краіне. Многія каментатары ўпэўненыя, што Лаутсберейс і Азон папросту з'елі дробных ІП. Навошта ісці ў Крок па джинсы, якія там каштуюць 60 рублёў, калі на маркетплейсе іх можна знайсці за 20. Прадпрымальнікі і тыя, хто ім спачувае, кажуць пра эканамічны ціск. Арэнда, абавязковыя плацяжы, строгія праверкі прымушаюць малы бізнес самаліквідавацца. Цэны высокія пры нізкай пакупніцкай здольнасці. Пакупнікі скардзяцца на нацэнкі ў 120%. Напрыклад, сукенка, якую ў Кобрыне можна купіць за 270 рублёў, у Горанні можна знайсці за 110. Ну, як у 90-х, як спекулянты гэта называлі. Так, і тут бачыш зноў, недалёка ад мяжы з Польшчай, хаця, здаецца, ўжо і так і не ездзяць за таварамі масава, прынамсі, як раней. Але шэры рынак нікуды не тэндэнцыі застаюцца. Так, ну і наша тэма сёння была ў навінах, у летніках. На Гарадзеншчыне плануюць абмежаваць карыстанне гаджетамі. Неабходнасць такіх захадаў растлумачыў начальнік галоўнага ўправлення адукацыі гарадзенскага аблвыканкаму Руслан Абрамчык. Ён заявіў, што гэта не капрыз, а педагагічная традыцыя, якая нібыта даказала сваю эфектыўнасць. Паводле яго практыка дзейнічае не першы год і цяпер нават замацоўваецца ў дамовах паміж летнікам і бацькамі. Чыноўнік сцвярджае, галоўная мэта зрабіць адпачынак больш актыўным і ўцягнуць дзяцей у праграму летніка. Маўляў, без смартфонаў яны больш камунікуюць, удзельнічаюць у імпрэзах і менш завісаюць у сацыяльных сетках. Схемы існуюць розныя, дзесьці бацькоў просяць забіраць гаджеты дадому. А ў іншых установах тэлефоны захоўваюцца ў выхавацеляў і выдаюцца ў пэўныя гадзіны для званкоў. Акрамя таго, бацькі могуць звязацца з выхавацелямі наўпрост або праз чаты ў месенджерах. Фармальна сувязь застаецца, але пытанне даверу таксама ёсць. Спадарства, я вось толькі згадваю, што ў некаторых краінах захаду таксама ж дыскутуюць над тым, каб падлеткі там ці дзеці мелі абмежаваны доступ да смартфонаў, да тэлефонаў. Так што нават у межах адной школы у адным класе могуць закрываць смартфоны недзе ў палічцы, а ў іншым класе могуць не забараняць. Розная палітыка ў залежнасці ад настаўніка. Ну, а мы цяпер, калегі, скончылі з аглядам падзей у рэгіёне. Ну і перад намі вельмі важнае высокастатуснае інтэрв'ю датычна перспектываў Беларусі ў Еўропе, у еўрапейскай супольнасці. Рада Еўропы, адна з галоўных еўрапейскіх інстытуцый у сферы правоў чалавека і дэмакратыі, адкрыла ў Вільні інфармацыйны пункт для беларусаў. Афіцыйна заяўляецца, гэта мусіць быць не толькі сімвалічны жэст падтрымання, але і практычны інструмент сувязі беларускіх грамадзянаў з еўрапейскімі інстытутамі. Пра тое, якія праблемы Рада Еўропы можа дапамагчы ўздымаць і чаму беларуская справа ў Еўропе разглядаецца асобна ад расейскай, ну і добра, калі гэта так, глядзіце ў інтэрв'ю Белсату з генеральным сакратаром Рады Еўропы Аленам Берце. І вяртаемся ў студыю. Mr. Secretary General, the Council of Europe is opening an... Падар генеральны сакратар. Рада Еўропы открывае інфармацыйны пункт для беларусаў у Вільні. Што гэта можа змяніць у практычным плане для беларускіх грамадзянаў? Не на сімвалічным узроўні, а ў паўсядзённым жыцці.
Так, вы маеце рацыю, гэта важны момант, і ён стаўся магчымым дзякуючы удзелу Рады Еўропы, а таксама літоўскага ўраду і, я б сказаў, шырокай еўрапейскай сям'і вакол Рады Еўропы. Што гэта можа змяніць? Ведаеце, мы ў Еўропе геаграфічна, а Беларусь ніколі не была членам Рады Еўропы, бо не выконвала умоваў для сяброўства. І ў Беларусі ёсць шмат людзей з еўрапейскімі памкненнямі. Ёсць дэмакратычныя сілы, студэнты, журналісты, шмат грамадзянаў. Гэты пункт вельмі канкрэтны элемент для развіцця кантактаў. Цяпер у нас ёсць кантакты, але яны аформленыя галоўным чынам у кантэксце Рады Еўропы ў Страсбуры або ў іншых месцах. А гэта павінна быць сапраўды канкрэтна, значна больш, чым сімвалічны элемент. Дарэчы, гэта таксама сімвалічны элемент, але ён мусіць быць значна большым, чым гэта. Пункт, дзе грамадзяне і людзі могуць знаходзіць кантакты і развіваць гэтыя сувязі. Якія праекты вы хочаце развіваць у Вільні для беларусаў? In Vilnius to do for Belarusians? Найперш мець гэтыя кантакты, дыялог і абмены, каб разам развіваць тое, што можа быць неабходным для грамадзянаў, для людзей у Беларусі, а таксама, каб арганізацыі мелі беспасярэдні доступ да нашых органаў, да нашых стандартаў, каб маглі наблізіцца да іх простым спосабам. І каб развіваць гэтыя кантакты ў месцы, дзе гэта лёгка рабіць. Праз геаграфію, праз моцны удзел літоўскага ўраду і удзел Рады Еўропы, ведаючы, што ў Літве таксама жыве шмат грамадзянаў з Беларусі. Гэта добрая магчымасць мець адзін пункт, дзе можна знайсці гэтыя кантакты і потым развіваць праекты. У асноўным развіццё стасункаў і праектаў гэта не працэс зверху ўніз. Мы павінны рабіць гэта, улічваючы памкненні людзей і гледзячы, чаго можна дасягнуць, каб разам рухацца наперад. ПАРЕ выкарыстоўвае розныя фарматы ўзаемадзеяння. Для беларускіх дэмакратычных сілаў гэта прадстаўнічая дэлегацыя. Для расійскіх дэмакратычных сілаў выгнання гэта платформа для дыялогу. Ці азначае гэта, што Рада Еўропы бачыць беларускія расійскія дэмакратычныя выпадкі як цалкам адрозныя адзін аднаго? Я думаю, яны адрозныя. Яны відавочна адрозныя. Беларусь не Расія і Беларусь не рэжым, як неаднаразова казала Святлана Ціхановская. Найлепшы спосаб дасягнуць пэўнага прагрэсу разам з зацікаўленымі людзьмі паглядзець, які шлях будзе найбольш эфектыўным, каб рухацца наперад, падтрымліваць кантакты, мець абмены, вучыцца разам таму, як мы хочам і як можам развіваць гэтыя праекты. Мы адкрываем гэты інфармацыйны пункт тут. Гэта даволі прасунутая стратэгія і элемент, які мы развіваем разам з літоўскім урадам з падтрыманнем усёй еўрапейскай сям'і вакол Рады Еўропы. Ён павінен проста палегчыць кантакты і сапраўды улічваць рэальныя патрэбы беларускіх дэмакратычных сілаў, людзей і грамадзянаў цяпер, у гэты момант. Ці можаце вы ўявіць, што такі інфармацыйны пункт будзе створаны для расійскіх дэмакратычных сілаў у выгнанні? Ведаеце, яшчэ раз, я думаю, гэта непараўнальна. Гэта не тая самая сітуацыя. У асноўным мы заўсёды думаем пра тое, які спосаб найбольш эфектыўны для падтрымання дэмакратычных сілаў і грамадзянаў, якія хочуць мець такое падтрыманне. Я не магу сказаць вам сёння, што можа адбыцца ў будучыні, але цяпер мы відавочна канцэнтруемся на адкрыцці гэтага інфармацыйнага пункту для беларусаў, для беларускіх грамадзянаў, людзей і дэмакратычных сілаў. Гэта сённяшні фокус. Шмат хто з беларусаў у выгнанні ў дзяржавах чальцоў Рады Еўропы сутыкаецца з вельмі практычнымі праблемамі. Прававы статус, дакументы, адукацыя, праца, бяспека, рызыка транснацыянальных рэпрэсіяў. Што Рада Еўропы рэальна можа зрабіць для іх? Я думаю, што пагрозы, якія вы згадваеце, у значна большай ступені ў руках дзяржаваў-чальцоў. Менавіта яны мусяць канкрэтна працаваць з сітуацыямі ў сваіх краінах. Гэта датычыць і Літвы, і многіх іншых краінаў. Найперш
найперш без пасярэдніх суседзяў Беларусі, відавочна таксама Польшчы і Латвіі. Для іншых краінаў гэта сапраўды галоўным чынам нацыянальнае пытанне. Што мы можам зрабіць на ўзроўні Рады Еўропы, гэта падымаць гэтыя тэмы, абмяркоўваць іх, павышаць усведамленне пра падтрыманне, якое патрэбнае людзям з Беларусі. Менавіта гэта мы таксама робім праз гэты інфармацыйны пункт. Інфармацыйны пункт, верагодна, можа быць месцам, дзе можна ўздымаць такія пытанні і, магчыма, бачыць, ці нешта падобнае адбываецца дзесьці яшчэ. Бо можа быць узнятае пытанне або тэма, якая будзе патрабаваць увагі і большай увагі. Зноў жа, кантакты, дыялог і магчымасць лёгка сустракацца. Гэта сапраўды тое, што дазваляе нам разам рухацца наперад. Хто фінансуе адкрыццё інфармацыйнага пункту? Літоўскі ўрад моцна ўцягнуты ў гэты працэс, і мы сапраўды ўдзячныя за гэты ўдзел. А Рада Еўропы прыносіць досвед, экспертызу і навыкі. Давайце пачнём з гэтага. Галоўнае – рабіць адзін крок за другім. Цяпер мы адкрыем інфармацыйны пункт, і я думаю, што праз некалькі месяцаў трэба будзе зрабіць першую ацэнку сітуацыі і паглядзець, як можна, магчыма, развіваць яго далей і забяспечыць стабільнасць гэтай інфраструктуры. Мы робім і развіваем гэта разам з літоўскім урадам, бо цяпер неабходна прапанаваць такі доступ таксама для грамадзянаў з Беларусі. У лепшым свеце не было б патрэбы ў інфармацыйным пункце, бо ў Беларусі былі б выкананыя умовы і Беларусь была б чальцом Рады Еўропы. Але мы не ў гэтай сітуацыі, і таму цяпер нам трэба зрабіць гэты крок з інфармацыйным пунктам. Калі б вам трэба было звярнуцца з адным пасланнем да беларусаў у выгнанні і ў краіне, што бы ім сказалі? Мы, еўрапейцы. За апошнія дзесяцігоддзі разам з Радай Еўропы вакол Еўрапейскай канвенцыі ў правах чалавека мы развілі выдатны інструмент, што абараняе правы чалавека, правы грамадзяніна, дэмакратыю і вяршэнства права. Давайце працягваць працаваць разам, каб дасягнуць гэтага ўсім разам. Ці верыце вы, што калі-небудзь гэты інфармацыйны пункт пераедзе, магчыма, ў Менск, у Беларусь? Я не магу прадказваць будучыню. Сёння я бачу, што разам з літоўскім урадам і дэмакратычнымі сіламі з Беларусі мы вызначылі патрэбу ў гэтым, у такой структуры, такой інфраструктуры. Яна невялікая, але важная, бо гэта цэнтральны пункт, каб адкрыць такую магчымасць, каб зрабіць крок разам і спадзявацца, што ён дазволіць нам здзейсніць далейшыя крокі. Давайце будзем аптымістамі, але ў той самы час рэалістамі. Чаму беларусы ў выгнанні важныя для вас, для вашай арганізацыі, для Рады Еўропы? Роля Рады Еўропы ўжо 76 гадоў спрыяць умовам для міру ў Еўропе, для мірных дачыненняў. Гэта грунтуецца на вяршэнстве права, дэмакратычных прынцыпах і добрай абароне правоў чалавека. Правы чалавека ў Літве, правы чалавека ў Іспаніі, правы чалавека ў Турцыі, правы чалавека ў Парыжы або правы чалавека ў Менску – гэта адныя і тыя ж правы чалавека. Таму я думаю, нам трэба працаваць разам і бачыць, што геаграфія ёсць такой, якой яна ёсць. У нас ёсць кантынент, дзе нам патрэбныя і дзе мы хочам мець мірныя дачыненні, пазітыўную і добрую перспектыву для людзей. І як у нас ёсць гэтае дачыненне з Беларуссю, з дэмакратычнымі сіламі ў Беларусі і з іншымі людзьмі, якія жывуць у розных краінах, то я думаю, наша роля быць прысутнымі таксама для іх. Роля Рады Еўропы прасоўваць гэтыя правы. Менавіта гэта мы робім праз шмат якія інструменты, а таксама праз інфармацыйны пункт тут, у Вільні. Thank you for your answers and your time. Thank you. Ну і дзякуємо Глафірі Жук за выдатнае інтэрв'ю. А мы ж да апошняй тэмы нашага выдання пра выбары ў Коардынацыйную раду, якія праходзяць пад пытаннямі пра легітымнасць і давер. Галасаванне стартавала са спазненнем праз кібератакі. Платформу крытыкуюць за патрабаванне пашпартных дадзеных, а за першыя 2 дні прагаласавалі менш за 500 чалавек. Гэта проста тэхнічны збой на старце ці ўжо сімптом глыбейшага крызісу беларускіх дэмакратычных структураў у эміграцыі.
паспрабуем разобрацца. Галасаванне на выбарах у каардынацыйную раду фактычна пачалося на дзень пазней. Выбаркам заявіў пра беспрэцэдэнтныя DDoS-атакі на платформу і дадатковыя праверкі сістэмы бяспекі. Паводле арганізатараў, толькі за одну ноч сервісы атрымалі некалькі мільярдаў падазроных запытаў. Аднак на гэтым праблемы не скончыліся. У прыватнасці сябра выбарчай камісіі Петро Маркелаў заявіў пра адсутнасць аўдыту праграмнага коду, перанос сістэмы на фізічныя серверы за некалькі дзён да старту і закрытасць тэхнічнай каманды. Коратка ён падсумаваў сваю рэкамендацыю наступным чынам. Галасуйце тады, калі вы не ў Беларусі і давяраеце камандзе Паўла Лібера. Тым часам у соцсетках актыўна абмяркоўваюць не толькі бяспеку галасавання, але і нізкую яўку. На момант эфіру прагаласавала ўсяго каля 500 чалавек, у некалькі разоў менш, чым на старце мінулых выбараў КР. Частка беларусаў заклікае ўзяць удзел у кампаніі, хаця б дзеля досведу сапраўднага галасавання, дзе галасы лічаць, а не прызначаюць вынік загадзя. Іншыя ж задаюцца пытаннем, ці здолела каардынацыйная рада за гэтыя гады пераканаць беларусаў, што яны сапраўды ўплываюць на палітыку і могуць быць нечым большым, чым проста сімвалічнай структурай на выгнанні. Алена Прыходзька, кіраўніца выбарчай камісіі да выбараў у каардынацыйную раду, з намі на відэасувязі знаходзіцца. Вечар добры вам, спадару Алена. Прывітанне, паважанае спадарства. Гарачыя дзянькі, напэўна, у вас. Выбары пачаліся са спазненнем, праз кібератакі, былі прэтэнзіі да платформы і бяспекі, мы іх тут агучылі. На сёння вы можаце гарантаваць беларусам, што галасаванне сапраўды бяспечнае? Ну, давайте пачнем з таго, што вось на дадзены момант уже 605 чалавек прагаласавала, не менш за 500. Ну, просто удакладняю агучаную вамі інфармацыю. Апдейт, дзякуем. Ці магу я гарантаваць, што галасаванне будзе бяспечным, то я вам скажу, што гэта будзе залежаць ад таго, наколькі самі карыстальнікі выконваюць інструкцыі па галасаванні, калі мы зараз кажам пра людзей з Беларусі. Так? Для беларусаў, якія жывуць за межамі, у вольных краінах, якім не пагражае нішто за галасаванне, ну, яны могуць не хвалявацца за свае персанальныя даныя, якія яны перадаюць падчас ідэнтыфікацыі, таму што пасля таго, як выбары скончацца, і мы ўжо канчаткова абвесцім вынікі, то гэтыя ўсе даныя будуць выдалены разам з аккаунтам правайдера, які гэтую ідэнтыфікацыю праводзіць. Ну, якія яшчэ тут могуць быць рызыкі, не ведаю. Вось вы кажаце, што гэта залежыць ад таго, ці людзі будуць прытрымлівацца рэкамендацыяў, але менавіта якіх рэкамендацыяў? Што зрабіць так, каб, на вашу думку, каб было бяспечна? Ну, калі мы кажам пра галасаванне з Беларусі, то калі людзі галасуюць праз сайт, то чысціць кукі за сабой, гэта абавязковы must-have. Калі мы кажам аб том, што людзі ўсё ж такі ў Беларусі усталююць сабе дадатак на тэлефон, то таксама чысціць яго, але тут мы не рэкамендуем, і адразу пра гэта казалі, што мы не рэкамендуем людзям з Беларусі галасаваць праз дадатак, таму што яго выдаленне без слядоў вельмі складанае. Спадарня Алена, так, мы зразумелі, для людзей з Беларусі веб праз веб і чысціць кукі. Што б гэта не значыла, пагугліце, што гэта значыць і як гэта рабіць правільна. Гісторыя вашых наведванняў, гісторыя вашых дзеянняў у браўзеры, праз які вы заходзілі на гэты сайт. Так, ну ці ананімна, напрыклад, можна... Яшчэ раз? Ананімны, як это называется, ананімны рэжым, так, інкогніта праз, напрыклад... Рэжым інкогніта ў тым ліку, так. Веб-браузер. І сайт сам працуе ў рэжыме інкогніта, таму што ён так адмыслова створаны, што ў яго спасылка не сканчаецца ніякімі экстрэмісцкімі літарамі. Зразумела. Другое, трэцяе. За першыя 2 дні прагаласавалі, вось як вы кажаце, 605 асобаў, так, на дадзены момант. Ну, для многіх, в прынцыпе, гэта можа выглядаць як крызіс даверу да каардынацыйнай рады. А вы як гэта ўспрымаеце, такую яўку? Слухайте, у мяне мандат правесці выбары, а не даваць палітычныя ацэнкі ім. Таму я тут устрымаюся ад будь-якіх каментароў наконт даверу каардынацыйнай рады, альбо там наконт даверу кандыдатаў, якія зараз балатуюцца. Тут можна сколько заўгодна выказваць здагадак, чаму так адбываецца. То у мяне ўсё ж такі мандат адсачыць
празрыстасці і якасці правядзення выбараў. Таму ад палітычных ацэнак я пакуль устрымаць прынамсі на час дзеяння майго мандата. Спадарня Лена, яшчэ вось караценькае пытанне, якое хвалюе людзей у сацыяльных сетках. Мы бачым, што расійскі блогер Ілля Варламаў ужо двойчы праанансаваў, прарэкламаваў выбары ў Коордынацыйную раду. Журналісты з Еўрапейскай рады даведаліся, што адна такая рэклама можа каштаваць каля $4000, то бок $8000, імаверна, хтосьці заплаціў за такую рэкламу. Вы ведаеце, хто гэта мог зрабіць? Не маю ўвогуле проста ніводнай здагадкі і не высвятляла і не цікавілась гэтым. Хтосьці, пэўна, гэта зрабіў. Я не ведаю, колькі гэта каштуе. Можа, там хтосьці сябруе з Варламавым. Хто гэтыя людзі? Але, ведаеце, нават калі яны гэта зрабілі і заплацілі за гэта грошы, то я хочу звярнуць увагу, што гэта рэклама накіравана менавіта на сам працэс выбараў. Яна не рэкламуе якісьці асобны выбарчы суб'ект. То бок нельга сказаць, што там хтосьці ўліў грошы, там прагаласаваў за гэты спіс, а гэты спіс там не набраў. Людзі лічаць грошы, окей. Аднак рэклама добрасумленная, прыгожая. Я не ведаю, чаму яна такі выклікала ажыятаж. Спадарня Лена, дзякуем вялікі вам за размову. На жаль, эфір сканчаецца. Кіраўніца выбарчай камісіі Коордынацыйнай рады была з намі на відэасувязі. Вялікія пытанні ў Ютубе. Ці лічыце вы выбары ў раду важнымі? Так, 62%, не 38% адказваюць нашы гледачы. На гэтым ставім кропку ў сённяшнім эфіры. Сёння для вас працаваў Олег Залеўскі і Вітаўт Сіўчык. Добрага вечара. Пакуль.